Прыхаваныя каштоўнасці, беларускія іконы са сховішчаў. Шановныя гледачы і слухачы, мы працягваем з вами знаёміцца з помнікамі іканапісу Беларусі, якія захоўваюцца у музеі старажытнай беларускай культуры, Цэнтр даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. У папярэднім выпуску мы з вами пачалі гаворку пра абразы Божай Маці Снежнай. Для тых, хто прапусціў гэты выпуск, у вас ёсць магчымасць яго адшукаць і праглядзець. І сёння мы працягваем размову на гэтую тэму і пазнаёмімся з вельмі цікавым, своеасаблівым, унікальным у сваім родзе помніку, які паходзіць з вёскі Субаты Драгічынскага раёна Брэсцкай вобласці. Царква ў вёсцы Субаты, з якой паходзіць разглядаемы абраз, была грэка-каталіцкай. І вось у той перыяд, калі гэты твор ствараўся, яна таксама знаходзілася менавіта ў гэтай канфесіі. Мы дакладна не ведаем дакладную дату напісання дадзенага абраза, ён датуецца канцом 18 стагоддзя, але вось тут ужо, скажем, з дакладнасцю ўсё ж таки можна меркаваць пра тое, што гэта уніяцкі помнік, грэка-каталіцкі помнік. Ад таго перыяду ўжо даволі шмат захавалася помнікаў іканапісу, і ў нашым музеі даволі значны пласт належыць да таго перыяду, канец 18-го, пачатак 19 стагоддзя. Чым жа цікавы і унікальны гэты твор? Звярніце ўвагу, калі ласка, на лік Багародзіцы. Для нас, напэўна, больш звыкла бачыць на абразах прыгажунь, бо сапраўды абразы беларускія, калі казаць пра той перыяд 17, 18 і пачатак 19 стагоддзяў, яны з'яўляліся свайго роду візуальным увасабленнем густаў і эстэтычных памкненняў нашых продкаў. Зразумела, што ва ўяўленні тагачасных людзей і, безумоўна, і іканапісцаў Багародзіца была увасабленнем жаночай прыгажосці. І вот менавіта прыгажуню, у разуменні кожнага гэта сваё штосьці, і імкнуліся мастакі увасобіць на беларускіх абразах. Гэта, дарэчы, такая адметная рыса тагачаснага беларускага іканапісу. І зрэшты, трэба сказаць, што не толькі беларускага. Калі звярнуцца да украінскага іканапіса таго перыяду, мы таксама там убачым не абстрактны нейкі вобраз, не схематычны вобраз, а убачым мясцовыя тыпажы. Тое ж самае было характэрна для нашых земляў. Сапраўды на беларускіх абразах бачны менавіта тыпажы мясцовыя. Гэта ўсё ж такі не той антрапалагічны тып, хутчэй за ўсё, які быў уласцівы людзям, які жылі ў тых месцах, што апісваюцца ў Святым Пісанні. Вось. А ў дадзеным выпадку звярніце ўвагу, калі ласка, на гэтую беларускую прыгажуню, якую тут увасобіў майстар. Камусьці можа падацца, што я кажу гэта іранічна, на самай справе гэта адзін з маіх улюбёных абразоў на самай справе у нашай калекцыі, менавіта за сваю такую наіўную сутнасць. Ёсць такі тэрмін усё ж такі ў мастацтвазнаўстве, наіўнае мастацтва, інсітнае мастацтва. Гэта не значыць, што мастак такі не ўмеў маляваць ці не валодаў базай. Гэта цэлая светапоглядная сістэма. Усё ж такі, гэта ўспрыняцце своеасаблівай рэчаіснасці мастаком. І ў дадзеным выпадку мы з вамі бачым, скажем, пэўнае адлюстраванне вось гэтага. Тут увасоблена не маладая ўжо жанчына. Не так, як мы з вами ўсё ж такі все уяўляем Дзеву Марыю, прыгажуню. Ўсё ж такі яна уяўляецца вельмі прыгожай, такой узнёслай, натхнёнай. А тут сапраўды увасоблена, калі абстрагавацца менавіта ад пэўных апісанняў і уяўленняў менавіта такіх біблейскіх, проста аналізаваць гэты твор мастацтва. Тут мы сапраўды бачым ўжо сталага ўзросту жанчыну, якая хутчэй бы у якасці бабулі, можа быць, магла бы быць для маленькага Ісуса Хрыста. Звяртае на сябе ўвагу таксама, канешне, і яго своеасаблівы такі лік і вельмі такі незвычайны выраз твару. Таму, канешне, гэты абраз, няхай нават тут кампазіцыя яго з'яўляецца даволі традыцыйнай. Гэта прыклад абраза, які належыць да іканаграфіі Божай Маці Снежнай. Нічога такога незвычайнага ў плане кампазіцыі тут мы не назіраем, але менавіта тут характэрныя вельмі своеасаблівыя лікі. Але, акрамя лікаў, тут ёсць яшчэ адна вельмі цікавая, я бы нават сказала, вельмі незвычайная дэталь. Яна ўнізе ў нас размешчана. Гэта маладзік, які прамаляваны тут дагары рожкамі.
І нават не проста маладзік, а тут ён персаніфікаваны, ён напісаны з вуснамі, з носікам, вось як выява твару ў профіль. Паўстае пытанне, што азначае гэта дэталь, адкуль яна тут з'явілася, і увогуле, для чаго гэта тут, так, чаму мастак гэта увасобіў менавіта такім чынам. Дарэчы, калі казаць пра маладзік, гэта ўвогуле, канешне, асобная тэма, пра гэта можна шмат цікавага распавесці, адзначу, што выява маладзіка, шмат, канешне, каму знаёма, тых, хто ведаюць, як выглядае абраз Божай Маці Вострабрамскай, наша славутая святыня. Я думаю, што калі размова пайшла пра маладзік, калі я згадала яго, то большасць якраз адразу сабе прыгадалі той абраз. І думаю, да што ж тут незвычайнага, праўда, абраз, і мы ведаем, што на абразах можа быць унізе маладзік. Разам з тым, на Вострабрамскай там іншыя вытокі ўсё ж такі гэтага маладзіка. На сам цудадзейны абраз, на якім няма маладзіка, ён не напісаны там, у кампазіцыю не ўваходзіць, была накладзена такая падвеска, ахвяраванне ў выглядзе маладзіка. І ўжо пазней, калі выконваліся спісы з цудадзейнага абраза, ўжо на іх выконвалася вось гэта выява. Ёсць абразы на сюжэт «Беззаганнае пачацце». Там Божая Маці, яна ў рост поўны прадстаўлена, яна стаіць на маладзіку, у поўны рост, яна стаіць. Але ў нас гэты выпуск прысвечаны ўсё ж такі абразам на сюжэт Божай Маці Снежнай, абраз Божай Маці Снежнай, які з'яўляецца першакрыніцай да гэтага абраза, гэта рымскі абраз, належыць да іканаграфічнага тыпу Божая Маці Адзігітрыя. Адзігітрыя – гэта калі Багародзіца на левай руцэ трымае Ісуса Хрыста. Гэта традыцыйная такая схема іканаграфічная. Дык вось на абразах з такой схемы няма маладзіка. Няма. Гэта адзіны прыклад, шчыра кажучы, які я ведаю. Менавіта з маладзіком. Роставыя выявы, якія я ўжо згадала, там сустракаюцца, там, дзе менавіта пад нагамі Багародзіца. А тут унікальны такі прыклад. Справа ў тым, што гэтаму ёсць сваё тлумачэнне. Але перш чым патлумачыць, адкуль тут з'явіўся маладзік, трэба сказаць яшчэ адзін такі важны момант. Справа ў тым, што, відавочна, мастак быў самадзейны, які гэта пісаў, мы ўжо ў гэтым пераканаліся, скажем так, размаўляючы пра лікі. І малаверагодна, а дакладней вельмі неверагодна, каб ён, канешне, спісваў гэты абраз непасрэдна з рымскага першаўзору. Бо абраз Божай Маці Снежнай знаходзіцца ў Рыме. І іканаграфія таго абраза, узята за ўзор для гэтага абраза. З абраза Божай Маці Снежнай былі выкананы копіі. Прычым даволі шмат было выканана непасрэдна італьянскіх копій італьянскімі жывапісцамі. І гэтыя копіі распаўсюдзіліся па тэрыторыі Рэчы Паспалітай. Яны былі падораны, напрыклад, ад тагачасных папаў рымскіх, нашым магнатам нават, ты іх ахвяравалі ў заснаваныя кляштары, і у нас апынуліся пэўныя копіі з рымскага абраза, якія праславіліся таксама як цудадзейныя, і з іх таксама выконваліся спісы. Найбліжэйшыя мясціны да субатаў, а субаты, як я ўжо сказала, гэта паселішча ў Драгічынскім раёне Брэскай вобласці. Найбліжэйшыя такія месцы, дзе былі цудадзейныя абразы гэтай іканаграфіі, гэта на Валыні, Бярдзічаў і Латычоў. Вось там былі цудадзейныя абразы гэтай іканаграфіі, якія праславіліся, з якіх таксама ўжо сталі выконвацца спісы. Але зноў жа, малаверагодна, каб гэты субатаўскі майстар непасрэдна ў Бярдзічаве перад цудадзейным абразом рабіў спіс. Хутчэй за ўсё, ён выконваў гэты спіс, свой абраз ён пісаў паводле гравюры. На гэту тэму, можа, таксама гутарылі ў нашых перадачах, і быў у нас выпуск прысвечаны якраз тэме, з чаго змалёўвалі беларускія іканапісцы. І мы якраз разглядалі тыя прыклады, некаторыя адзінкавыя беларускіх абразоў, якія ствараліся пад уплывам гравюр. А насамрэч, такіх прыкладаў вельмі шмат, і гэта якраз адзін з такіх прыкладаў. Справа ў тым, што з абразоў і ў Бярдзічаве, і ў Латычове, з гэтых цудадзейных абразоў, да і з іншых таксама, выконваліся гравюры, гэта свайго роду рэпрадукцыі, але гравюры гэтыя былі
канешне, не адзін у адзін яны ўзнаўлялі іканаграфію твора, а яны былі, скажем так, багата аздобленыя. Каб даць уяўленне пра такую гравюру, я, канешне, раздрукавала, гэта не арыгінал тагачаснай гравюры 18 стагоддзя, у нашым музеі, на жаль, няма, тым не менш. Гэта гравюра якраз Тэадора Ракавецкага, які працаваў гравёрам непасрэдна ў Бярдзічаве, і ён, як вядома, у розныя гады здзейсніў намаляваў і аддрукаваў каля 20 розных выяў. Яны падобныя паміж сабой, але маюць пэўныя адрозненні, пэўныя, скажем, нейкія дэталі, рысы. Што мы тут бачым? Мы таксама па цэнтры бачым з вами выяву Божай Маці Бярдзічаўскай, цудадзейны абраз, які належыць да іканаграфіі Божай Маці Снежнай, але вот звычайна гравюры гэтыя аздабляліся яшчэ картушамі, ну вот яно фактычна было у картуш, вот, скажем так, закампанавана. Маглі прысутнічаць іншыя персанажы, напрыклад, анёльчыкі. Пышныя гравюры, уласцівыя якраз для гэтай стылістыкі. Мы гаворым з вами пра эпоху барока, сярэдзіна 18 стагоддзя. Трэба сказаць, што абраз цудадзейны ў Бярдзічаве быў каранаваны ў 1753 годзе. А патрапіў, дарэчы, гэты абраз туды праз прадстаўнікоў роду Тышкевічаў. Януш Тышкевіч, кіеўскі ваявода, у 1634 годзе заснаваў у Бярдзічаве кляштар. І ў гэты кляштар ён перадаў абраз, які дагэтуль з'яўляўся сямейным. Вот той абраз, які праславіўся ў кляштары і па месцы свайго праслаўлення атрымаў ужо назву Божай Маці Бярдзічаўскай, гэта непасрэдна спіс абраза Божай Маці Снежнай. Вядома, што у прадстаўнікоў гэтага роду ён быў з 1626 года, ну і вось калі ўжо быў заснаваны кляштар у сваіх уладаннях у Бярдзічаве, то абраз гэты быў перададзены туды. Неўзабаве ён стаў шанавацца як цудадзейны, ну і вот у выніку з яго былі надрукаваны гравюры, і вот якраз шмат якія з іх вядомы, то гэта былі гравюры Тэадора Ракавецкага. Яны розныя, але вось менавіта гэтая гравюра, адна з іх, на жаль, невядома дакладная дата, калі яна была надрукавана, відавочнай паслужыла крыніцай для гэтага абраза. Справа ў тым, што тут, акрамя непасрэдна Божай Маці Бярдзічаўскай, ну, вот, з дзіцем, ну, акрамя розных дэталяў, якія з'яўляюцца аздобай, мы з вами таксама можам унізе убачыць вось гэты персаніфікаваны маладзік. На некаторых іншых гравюрах, якія друкаваў Ракавецкі, менавіта з гэтым абразом, маладзіка няма. Ну, не на ўсіх ён ёсць. Вось дзесьці ёсць, дзесьці няма. Адкуль жа ён з'яўляецца на гэтай гравюры ўсё ж такі? Чаму ў выніку Тэадор Ракавецкі надрукаваў тут маладзік? Справа ў тым, што не проста так я прыгадала пра тое, што фундатарамі з'яўляліся Тышкевічы. Герб роду Тышкевічаў, гэта герб Ляліва. Ну, такі герб увогуле быў у шматлікіх прадстаўнікоў шляхты Вялікага княства літоўскага, шматлікіх родаў, ну вот у тым ліку Тышкевічы. І вот гэты герб якраз і складаецца з, ён утрымлівае, скажем так, зорку, і пад ёй гарызантальна размешчаны маладзік. Вот у панегірыку гэтага роду надрукавана вось такая вось выява, і тут мы з вами бачым, якім чынам герб гэтага роду застылізаваны і аздоблены. Тут якраз прасочваецца не проста маладзік, от, які уласцівы ўвогуле для гэтага гербу Ляліва, а тут мы з вами бачым таксама вось гэты персаніфікаваны маладзік з вуснамі, носікам, вочкам. Хутчэй за ўсё, Тэадор Ракавецкі, гравёр, такім вось чынам паказаў непасрэдную прыналежнасць, ну і сувязь, дакладней, так, сувязь паміж гэтым цудадзейным абразом і фундатарамі, што з'яўляецца цалкам, канешне, лагічным і натуральным. Ну а ўжо мастак, які пісаў гэты абраз, ужо без асэнсавання, ён проста гэта пераняў, скапіраваў. Вось так як там было намалявана на гравюры, ён уже не стаў разбірацца, што тут да чаго мае дачыненне, і вот непасрэдна гэтую дэталь ужо уключыў у кампазіцыю абраза. Акрамя таго, тут ёсць таксама характэрная такая рыса, вот, як прамяні, якія адыходзяць ад постацяў Багародзіцы і Ісуса Хрыста, гэта
дэталь прысутнічае вот непасрэдна на гэтай гравюры. На некаторых іншых гравюрах Тэадора Ракавецкага з выявай бярдзічаўскай Божай маці гэтага няма. Таму вот хутчэй за ўсё вось першакрыніца, вось адкуль вытокі. Так што у нас шмат яшчэ помнікаў іканапісу на Беларусі, які вымагаюць свайго такога даследавання, і вот часам можна прыйсці да вельмі цікавых высноваў.